Гэта былі розныя людзі. Слуцкія вояры-паўстанцы, якія ў спадцяг Народнай Рэспублікі Беларусь, каб змагацца за волю. Пасля таго, як незалежнасць Беларусі растапталі кайзераўскія войскі, польскія легіёны Пілсудскага. Лёс, аднак, быў да іх неміласэрдны. Яны адступілі перад магутнай сілай чырвоных, але не ўсе. Некаторыя выбралі самі сабе іншы лёс. Што яны даваявалі да рэшты, да астатняй магчымасці, камандзір зразумеў не цяпер, не учора. І нават не тыдзень таму, як змардаваныя, галодныя, туляліся па лесе, не ведаючы, куды паткнуцца. Іхнюю трагічную нявыкрытку камандзір выразна адчуў, калі зразумеў, што гэты раён абкладзены з усіх бакоў. Ва ўсіх блізкіх і далёкіх вёсках, на хутарах, фальварках чырвоныя. Яны абышлі ўвесь лес, абшарылі ўсе балоты. Выйсця з гэтай пасткі нідзе не было. Дагэтуль іх вяла надзея, якая ўсё меншала і нарэшце змізарнела на цьмяную блішчынку ў попеле. А сёння згасла і блішчынка. Все. Не дадут, сволочь, на той берег. Праз раку. Назад нельзя, командир. Трэба праз болото. Може, проскочим. Да и там так само. Облажили, як ваўкоў на полюванні. Колькі нас? Казак, дед, кожухар. Австрияк, ты тут? Забыла. Володька. Курбыка. Курбыка. Нема його. Яксенєвича нема. Він не там, каля раки. Поранений? Ні. Забитий. Я сам бачу. Роту Полевича добивають. Видать. Треба глянуть, что там за ракой.
Вонись, пораскладай. Не бояться. А чего им бояться? Ведаешь, что нас мало засталось. Патроны на заходе, болото сзаду. Тактика простая. Кожуха, Я. ты этой местин ведаешь? Ага. Что скажешь? Ну, треба поспробовать не праз болото, где мы шли, а взять левее. У бок Яновки. Может, и пройдем. Перевязать тебе треба. А то шия зусім згніє. Нема коли. Да и нема чим. Бери, командир. Пригоже. Не треба. Бери. Стой, командир. Далее нельзя. Далее Янука. У Курбыки там батька с маткой. Мешанка с детьми. Привал. Командир, у Яновці нечто недобре. Позвони звонять. Треба йти в вёску. Глянуть, что там здарилось. Я пойду. Тебе нельга. Зверство, видать, что ты повстанец. Володьку треба послать. Макітай. Володька, Так, командир. стой. Погляди, послухай, что про нас скажут про повстание. Иди. Никто не опознает. Видно, не местные. Надо их в город везти, может, там опознают. Подождем немного. Не в этой деревне, так соседние опознают. Они всегда возле своих хат воюют.
Родители есть? Есть родители? Хорошо. А ну-ка, иди сюда. Опа. А детка с бабкой у тебя есть? Есть. А где они? Там, А хата где? там, когда шаляют. Дети есть дети. А что такое журавль? Это у них так колодец называется, товарищика. Журавль? А. Ну, товарищ Петров, детей и жену забирай в город, а я пока за родителями. Детей, может, не надо. Надо, товарищ Петров, надо. Чтобы другим пример был. Чтобы знали, как на советскую власть руку поднимать. Бабу забрать? Не подобаецца мне націрскі гэтая цішыня. Здаецца, на балоце мы все-таки заблытали сляды, адарваліся. Але гэта все часова. Достануть. Достануть. Вот что. Пройдите все-таки наперед. Может, там. Есть. Что? Вайскоўцы ёсць? Ты першы будешь. І, може, апошній. Дякую. Давно вы тут? Хто як? Я 4-й день, ось ён 2. Інший хто як? Тут довго не тримають. Что, отправить? А куды? Куди? Відомо куди. Гунькін ров. Але спочатку повинен допросить, вынести приговор, ну, хай себе формальный. Який приговор? Який приговор? Зараз вони можуть без всякого приговору. О, ім'я революції. Ну, ось. Приехали. Что же вы хотели, громадяне? Пролетариат, обороняя свою ладу. А кожная лада повинна уметь себя оборонять. Яно, магчыма, і так. Гэта вядома з часоў французскай рэвалюцыі. Але скажите, калі ласка, чаму такая неадэкватная оборона? Я, например, не выступал супротив их улады. Я нейтральный человек, обыватель. Вы не обыватель. Вы представник чужого, ворожего классу. Ну, добре, я чужий клас.
Але ви так само не чужого класу чоловік. Зато я чужой партії. Але ж так само соціаліст. Соціаліст-революціонер. Зауважте розницю. Невелика, однак же, колькі я розумію, розниця. І ті, і інші супроць монархії. В теоретичному сенсі так, але в тактичному ми небо і земля. Ми, сери, не згодні з большевиками. Вельми сумніваюся. А за що вас, пробачте, сюди? А ни за что. Вышло непоразумение. Выходь, Куджей! Твою мать! Теперь, мабуть, наша черга. А вы, офицер, откуда будете? Не из столицы? Да не, не з столиці. З Полоцка. З якого сословия? З двора. Ну, дварані і яни розні бувають. Є такі, що й нічого. Яны, може, нічого. Але як клас ворожая революції. Контра. Ось ви все великими категоріями. Клас, народ. Это політики до царедворці мають справу з класами, з народами, а ми просто обивателі то з сусідом, то з прислугою, то з гандляром. Бог створив чоловіка по своїм подобенстві. А дьявол поділив чоловічество на класи і сословия, на панов і невольників. Правильно? Подручнее было управлять. То один другим погонял. Правда, молчу? Може і правда. А ты, коли не секрет, за что тут? За царя. А ты что, родня ему якая? Да не родня. Я в управе служил вартовником, и они пришли портреты его сдымать. Ну, это, взял топор и... И подсек их. Да не, головное. Так. Кепские твои справи. Кепский. Значить так. Як тільки розчиняються двері, я кидаюся першим. За мною ви. Ну, а потім і всі остатні. Не спать. Не спать. Нікому не спать. Тому вёсце, каля царквы, стаіць падвода. На ёй курбы касаксянее, чым ляжаць, забітыя. Дзеці яго прызналі. І жонка. Кажа, што бальшавікі абклалі лес з усіх бакоў. Хапаюць падазроных. Дазнаюцца, хто яны. Адкуль. Хто бацькі. Якія сваякі. А потым хапаюць усіх і вывозяць. Ніхто не ведае куды. А што мужики кажуць пра нас? Пра паўстанне? А нічога не кажуць.
Мовчаць і ўсё. Маўчаць. Так заўсёды было на Беларусі. Нявольніцтва і жабрацтва так нас з'ела, і так нам высмактала сэрца сок, што на то вочы глянуць, плюнуць смела. Не смеем, стоптаныя на пясок. С кійком жабрачым, так мы, малналеткі, брыдзём паўзём у свет скрозь не ў папад. І прысягаем, клічам Бога ў сведкі, што мы не мы, што нехта вінават. Что это ты, студент? Гэта не я. Гэта Купала. Не ведаю. Не чуў. Я не ведаю. Але сказаў я. Гэта Купала правильно сказаў. Жывем і самі сябе не ведаем. Як сляпыя шукаем тое сваё, што ніколі не гублялі. Што заўсёды было нашым. Ва ўсе векі. Як тені жывем. І ўсё чакаем. Чакаем нейкага светлага будучага. Нехта прынясе ў кошыку і скажа: бярыце, карыстайцеся. Все прынюхваемся, прыслухоўваемся. Адкуль ветер падае з захаду ці з усходу, к нам ці ад нас. Згубілі самы каштоўны час. Бабатня, размовы, перамовы, дэмакратыя. А бальшавікі не чакаюць, яны б'юць. Вось зараз расплачваюся. Як заўжды на вайне галоўная плата. Кроў. Толькі вось плаціць чамусьці прыходзіцца тым, хто менш за ўсё вінаваты. Знайшлі час падлічваць. Туды нельга, камандзір. Засада. Паб'юць з кулямётаў начыста. А яшчэ горш у палон возьмуць. Тады зразумелая справа. Так што нельга нам трапляць, камандзір, да іх ні жывымі, ні мёртвымі. Мячэчкі. Безвінных за сабою магілу пацягнем. Тых, з-за каго пачыналі гэта паўстанне. Так што выхад у нас адзін, камандзір. Адзін. Дзед! Трэба вырашаць, што рабіць далей. Яны хутка аблаву пачнуць. А нам падзецца некуды. Добра яшчэ, калі ўсіх пераб'юць. А калі каго параненым схопяць, што тады? Полезуць па вёсках на апазнанне. Хто? Адкуль? Якія сваякі? І ўсіх пад корань. Вырашай, камандзір. Яны хутка пачнуць. Паглядзіце, у каго колькі патронаў засталося. У мяне 2. 1, 2. 4.
Ніводнага. И не застрелишься. Ніводнага. А у меня 2. Ни одного. Хреново, командир. А вот отбиваться нечем. Метельский. Я. Казак. Я. Кожухар. Тут я. Забыла. Забыла. Присутнічаю. Сказувати треба, як прийняти. Зубко. Я тут. Австрияк. Чорт. Австрияк. Я до гэтага часу не ведаю твоё прозвішча. Як запісаў, тады ось. А нахрена тобі моє прозвище? Так лепей. Без прозвища. Не, ну, все-таки. Зовут хоть як. Тимохи звали. Австрияк это пасля австрійського полону. Ну, ось і добре. Тимох. Слащик. Я командир. Так. Значит, усі. Запалки хто дайте. Калі ласка, трымайце. Може, документы у кого есть? Ці паперы якія? Ось расписка. Большевики покинули, коли апошнее збожжа выграбали. Ось мандат. Унтер-офіцер Метельскі з'являється делегатом Усебеларускага конгрессу. А большевики той конгресс разогнали, як мышей. Незалежности захотели. Мы вам покажем, где у вашей незалежности зад, где перед. И показали. Вот только один мандат и достался. Прият, ты дома? Вычка за наш. Бось, обовязательство на продразверстку. Вы повинны сдать 20 пудов збожжя. На потребу Червоної армії. Во, на, выкуси. У меня дети. Мне их кормить треба. У меня у самого ничего нема. Ты гэта лягчэй, лягчэй. Ні одного тебе бяром. Ва ўсіх бяром. А Червонай армії таксама есці трэба. Пусть нехай Червоная армия сама посеє и пожне, а не грабить селян. Это ж трэба столькі пакутаваць на вайне і ў палоне.
Ісці да яе ў прымакі. Кішкі рваць на гэтай запушчанай гаспадарцы, каб вясной застацца без хлеба. Это что ж за улада такая, га? Як з ёй жыць? Я так рваўся дадому. Родную Беларусь. А тут аказалася горшым у палоне. У палоне прымушалі працаваць. Там каралі смерцю. Але кармілі. А тут... Чым я накармлю? Во, іх. Чым? Мать? Так. Ні. Я не могу. Мясціна, конечно, не самая лепшая, а уже якая ёсць. Якая ёсць. Але далей ісці рызыкова. О, братка, як оно все обернулось. Атрымалася. Ну что, командир? Тут? Тут. А може, далей? Далей нельга, Метельскі. Можем не управиться. Рыдлёвка у нас одна. Казак! Давай. Што і казаць. Усё тое было жахліва. Не па-чалавечы, не па-боску. Але што ім было рабіць? Увесь гэты жах утварыўся не па іхняй волі. Д'ябал ці лёс падвялі іх менавіта да такога выніку. Іншага не выпадала. Каб толькі ўсё давесці да канца. А там хай жыве Беларусь. Без іх. Ну что за доля такая? Скажи. Ну что я? Супроць Бога, ці што? Ці супроць людей?
Просто жить, и то не выходить. Вот чего захотел. Жить. Марудно копають. Так можна не поспеть. Ну, нічого, хутко все скончиться. Все супокоїться назавсюди. Чого шкодувати? Життя. Да якое это життя? Боское покарання, а не життя. Дома не любая чужая жонка з 4 чужими дітьми. І не заплаче. Маючи землю, хутко придбає нового мужа. А родный брат застанется одиным господаром на пятном наделе. Ни с кем не треба поделиться. Все як-небудь проживут без меня. Было дело. Отжили. А теперь ляжем. Ляжем. Иисус Христос, Найсвятая Матка Боска. Ляжем. Ой. Я хочу только одного. Скончить свои покусы. Все одно житье сковеркано конец. А неколи хотел займать свою землю, каб зажить на свою господарце. І як волод за обід зарить, шив кожухи, збирав гроші. Обшивлячи такий город, як Слуцьк. І вся праця обернулася торбою керунок. На полпуда солі. Ай. Добре хоч, що син у владі. Не гляди, що молодий. А удався розумнейший, чем батька. Не подманувся на мое ремество, а пошел у город. Слушайте. А что, может дослужиться до чего? Особливо, коли выбить у якое начальство. Да поладить с большевиками. Батька был. Не поладил. Зато и мне и расплата. Господи. Иисус Христос. Только при мне не дознались. А то ж и ему погибель. Ну, хутко ты. Поспеешь. Поспеешь, поспеешь. Будь это так важно. Мертвому один черт глубоко он будет лежать в тени. Молятся. Же молятся.
Jezus Chrystus, Najświętsza Dzieło Maryja, pamiętaj o służbie Twoją, którego zbytnie не покинь нас. Слухай, перестань бить. Раней помнить треба було. А хіба я забував коли? Я завжди помню. Молився. Володька. Камандзір колькі не думаў, ніяк не мог пагадзіцца з пагібеллю Володькі. І не ведаў, што можна прыдумаць, як схітрыць, каб неяк зберагчы хлопцу жыццё. Покинь, Володя. Не трэба. Чого вони кричать? Хай кричаць. У тебе хто-небудь застаўся? Не. Батько ще летом забили. Каля Морочі. Я самого і поховав на лузі. А мати уже годи за 3 як помер. Сестра старейшая жила у Слуцку. Так я с дочкой малой, Оленой. Большевики вывезли немоведомо куды. Муж у ее был. Роту в нашем батальоне командовал. Так я не успели за лами дойти, до поляков. А ти усіх командирів большевикам видали. Так його разом з усіми у Слуцьку розстріляли. А про сестру, видать, дізналися. Командир, я разом з усіми за Білорусь змагався. Я хочу, як усі. Добре, Володя. Добре. Давай я. Нехай. Вот, начальник твои сказали, и ты сам до зимы переможем. Вернемся додому. Пасху и землю поделим. Заживем по-людски, по справедливости. У меня выкрутка вышла. Ну, коли ты командир, скажешь, иначе нельзя, значится нельзя. Будем помирать. Казак, як і всі, я з усіми. Тільки ось що. Поесть что? Перед смертью. А, командир? Поесть. Поесть. А Слуцкую чрезвычайку памятаешь?
Подъем! Подъем! Приготоваться до приему пищи! Чуете? Жрать дадут. Чуете? Всем подрихтоваться. На пятерых. Як же есть без лыжек? Ручками, ручками. Панцер, высоко. А вы что, офицер? И ты, Мавшун? Что, запрощать треба? Может, не хочете? А я вам скажу, то, что мы поначалу думали, малонадельно. И авантура. Так, опытные арештанты не робят. Абсолютная лупка. Непозбежный провал. А так можно еще и... Может, обыдется. Коли разобраться, то меня выпадком взяли. Ну, ничего. Разберутся. За мной, мяркую, разберутся. Что я, контра какая-нибудь? Я честный пролетарий. Ну, спекульнул трохи. Ты что мне теперь за это? Стрелять? Ну, тебе можно и не застрелять. А вот он все-таки офицер. Ну и что? А то, что его подманули, увели в зману. Кто? Кто его ввел в зман? Мы ж думали, что не коры. Значит, шлепнуть. А тут, певно, не. Так что нам теперь? Напролом? Головы свои в деле офицера представлять? Нет, тут кожный сам за себе. Рызыка повинна быть оправданной. О, Скоты. что, а? Вы скоты. Ви чули? Чому это мы скоты? Сперва чим сказать, треба подумать. Мало того, что вы скоты. Вы подлецы. Ну? Что я казал? Яны контрики. Их треба закласть у ЧК. А что утоивать? Классовые вороги. Тихо, тихо вы, колены почусь, дык усіх нас. Что? Тихо? Чему это я тихо? Это нехай ось ён тихо. Ён же бандит. А гэта вось офицер. Яны ж вороги. А я лояльный до советской улады человек. Яны ж утёки задумали. Ты подтверди. Кто збираўся конвой душить? Ну, скажите, кто? Змоўкніце. Что вы робите? Дык и ты? И ты так само за их? И ты контра за Бога супроть революции? Не подыходь! Не подыходь! Покинь его! Отставить! Покинь его! Пусть! Ты докажу! Что такое? В чем дело? Встать! Всем встать! Товарищика, восьмом панты, гэта офицер. Яны уцячы сгаварыліся. І удушыць мне, каб я их не выдал. Бярыце гэтага бандыта і гэтага офицера. Выходите. Всем выходить. Як это выходи? Мы тут ни при чем. Яны контра.
Я сказал всем. Пойдете в расход. Як это все в расход? Это ж яны, это их расход. Я же их выдал. Давай. Якщо з-за повітря перловки. Так, нажирлися, як раки назад. Тоді нам з тобою пощастило. Пощастило. Добре, хлопець. Усе до мене. У самий раз. Хто перший? Дык перший уже есть. Австрияк. Забыла? Покинуть. Ну, як будем? Усе разом альбо по одним? По одним. З нагана. Зброю з собою. У яме. Угу. Каб не так чудно. Ну что ж. Не атрымалось у нас. Дай Бог, каб других атрымалось. Може, і нас тоді вспомнить. Добрым словом. Кто? От мать твою. Давай я. Живи, Беларусь. Вы? Зубко. З ружом. Так, з ружом, братка.
Так, я. Коли отважусь, конечно. А коли что? Пристрелишь, командир. Ну, коль что? Хто ти геткий? Свой, тутейший. Чого хочеш? Долі лепшей. Якой долі? Хлеба, соли. А что болей? Земли, воли, где родился, у своей вёсцы, где хрестился, при дорожці, чим освенчан, кровью, потом, чим быть хочешь, не быть скотом. Возчик, тобі задання. Закопать. Разровнять, как бы следа не засталось. И живи. Я? Ты, Володя.